Ты ще скажи, що на горі дуже не освічено. Смешно. Так не ужаш, не ужаш. А то не попади в ногу, что надо до порога. Хосанна, сину Давида, благословенный, який іде в ім'я Пана, о владару Ізраїля, Хосанна на вишинях. В ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Амен. Пан з вами. И с Духом Твоим. Госанна, сину Давида, благословленный той, кто приходит в имя Пана, владар Израиля, Госанна на вишинях. Гэтымі словамі антифоном на ўваход распачынаем нашу супольную молитву у вербную неделю. Так само на пачатку гэтай Евхаристыі цяпер пасвенцім наши пальмы, каб распачаць вялікі тыдзень нашага прыгатавання да святого Воскресення Христа. Дорогие браты и сестры, от пачатку Великого посту мы рыхтавалі наши сэрцы до гэтага дня праз пакаянне і ўчынкі хрысціянскай міласэрнасці. Сёння мы сабраліся разам, каб з усім касцёлам распачаць святкаванне пасхальнай таямніцы Езуса Христа, дзеля спаўнення якой ён увайшоў у свой горад Єрузалем, каб там памерці і воскреснуць. Узгадуючы гэты збаўчы ўваход, з верою і адданасцю пойдзем і мы за Панам, каб, беручы ўдзел у яго крыжовай таямніцы, стаць удзельнікамі з мёртвых паўстання і жыцця вечнага. Молімся, усемагутны вечны Божа, асвяці гэтыя галінкі Тваім благословленнем, каб з радасцю, ідучы за Христом владаром, мы маглі праз яго прыйсці да вечнага Єрузалем, які жыве владарыць на векі вечныя. Амен. Дети Габрея, узявши галинки оливы, вышли насустрач Пану и радостно ускликали: Хосанна на вышинях. Дети Габрея, узявши галинки оливы, вышли насустрач Пану и радостно ускликали: Хосанна на вышинях. Дети Габрея, узявши галинки оливы, вышли насустрач Пану и радостно ускликали: Хосанна на вышинях.
Pan z wami. I z duchem Twoim. Czytanie Świętego Ewangelia powodle Matwieja. Chwała Tobie, Panie. Калі наблізіліся да Єрусалема і прыйшлі ў Бетфагію да гары Аліўнай, тады Езус паслаў 2 вучняў, кажучы ім: «Ідзіце ў вёску, што перад вамі, там адразу знойдзеце прывязаную асліцу і асляня з ёю, адвяжыце і прывядзіце да мяне. Калі вам хто скажа што-небудзь, адкажыце, што яны патрэбныя пану, і зараз жа адашле іх». І сталася гэта, каб збылося сказанае прарокам, які кажа: «Скажыце дачцы Сіёна, вось кароль твой ідзе да цябе, лагодны, седзячы на асліцы і на асляняці, сыне пад'ярэмнай». Вучні пайшлі і зрабілі так, як загадаў ім Езус. Прывялі асліцу і асляня, і паклікалі і паклалі на іх сваё адзенне, і ён сеў на яго. І мноства людзей слала сваё адзенне на дарозе, а іншыя зразалі галінкі з дрэваў і слалі на дарозе. А натоўпы, якія ішлі спераду і следам за ім, усклікалі: «Гасанна сыну Давіда! Благаслаўлёны той, хто прыходзіць у імя Пана! Гасанна на вышынях!» І калі ён увайшоў у Єрусалем, узрушыўся ўвесь горад, і пыталіся, хто гэта. А народ адказваў: «Гэта прарок, Езус з Назарэту Галілейскага». Гэта слова Пана. Хвала Тебе, Христе. Гэта свяцейшая ахвяра канцэблявана на наступных інтэнцыях. Адзін за святароў моліцца за памерлых сям'і Мацкевіч, Михаіла, сям'і Багдзевіч, Юзаф, Яніна, Мар'ян, Пётр Бернацкі. Другі святар моліцца за памерлую Яніну Вішневскую, 5-ю гадавіну пасля смерці. А цяпер перапросім Пана Бога за нашы грахі, каб молімся. Усемагутны вечны Божа, Ты учыніў, што наш збаўца прыняў цела і памёр на крыжы, каб даць чалавечаму роду узор пакоры. Ласкава дапамажы нам наследаваць яго прыклад у цярпенні і заслужыць удзел у яго з мёртвых паўстанні, які з табой жыве ўдарыць у еднасці Духа Святога, Бог праз усе векі вечныя. Amen. Читання книги пророка Ісаї. Пан Бог даў мне мову мудрых, каб я ведаў, як словам патрымаць знясіленага. Кожную раніцу Пан будзіць мяне, абуджае слых мой, каб я слухаў яго як вучань. Пан Бог адкрыў вуха маё, і я не запярэчыў, не адступіў назад. Плечы свае я падставіў тым, хто б'е, і шчокі свае тым, хто выдзірае бараду маю. Аблічча свайго я не адвярнуў ад зняваг і аплявання. Пан Бог дапамагае мне, таму я не буду асаромлены, таму зрабіў я твар свой, як цвёрды камень, і ведаю, што не зазнаю сораму. Гэта Слова Божае. Боже мой, Боже, чому мяне покинув? Боже мой, Боже, чому мяне покинув? Усі, хто бачить мяне, насміхаються з мяне, откривають вусны головой, кивають. І он сподівався на Пана, нехай же визволить його. Нехай уратує, коли йому он любить. Боже мой, Боже, чому мяне покинув?
злочинцаў мяне обступила. Пробили руки мои и ноги. Я могу полючить усе мои кости. Боже мой, Боже, чому мяне покинув? Я не терять вопратку мою між собою, и жеребя кидаються падінні моє. Але ти, Пане, не одыхоть от мяне. Сила моя, поспешайся мне на допомогу. Боже мой, Боже, чому мяне покинув? Буду обвещать имя Твое братам моим, на сходе буду прославлять Тебе. Вы, что боитесь Пана, прославляйте Его, усё потомство Якуба усхваляй Его. Няхай боится Его усё потомство Израиля. Боже мой, Боже, чому мяне покинув? Читання послання святого апостола Павла до Філіп'янів. Єсус Христос, будучи у постаті Бога, не полічив потрібним бути наровні з Богом, але вирекся самого себе, прийнявши постать слуги, приподобнившися до людей. Із вигляду ставши як чоловік, принизив себе, будучи послухмяним аж до смерті, смерті крижової. Тому Бог узвисив його і дав йому ім'я понад усяляке ім'я, каб на ім'я Єзуса схилилося кожне колено створенняв небесних, земних і подземних. І каб кожний язик визнавав, що Паном єсть Єсус Христос, для хвали Бога Отця. Гэта Слово Божие. Дякуємо Пану Богу. Хвала Тобі, Володар веков. Хвала Тобі, Володар веков. Христос принизив себе, будучи послухмянным аж до смерти крижовой. Тому Бог узвисив Його и дал ему имя понад усялякое имя. Хвала Тобі, Володар веков. Мука Пана нашага Езуса Христа паводле Матвея. Езус жа стаў перад намеснікам, а той спытаўся у яго. Ты король юдэйскі? Езус адказаў. Ты кажаш? І калі абвінавачвалі яго першасвятары і старэйшыны, ён нічога не адказаў. Тады сказаў яму Пілат. Ці не чуеш, колькі сведчыць супраць цябе? Але ён ні адно слова не адказваў яму. Таму намеснік вельмі дзівіўся. На свята намеснік меў звычай адпускаць паводле жадання натоўпу аднаго вязня. Быў тады ў іх адзін вязень, званы Бараба. І вось, калі яны сабраліся, сказаў ім Пілат. Каго хочаце, каб я выпусціў вам, Барабу ці Езуса, званага Христом? Ён ведаў, што ад зайздрасці выдалі яго. А калі ён сядзеў на судовым месцы, жонка ягоная паслала сказаць яму. Не рабі нічога гэтаму справядліваму, бо я сёння ў сне шмат цярпела за яго. Але першасвятары і старэйшыны падбухторылі натоўп, каб прасілі за Барабу,
а Езуса аддалі на смерць. Адказваючы, намеснік сказаў ім: Каго з гэтых двух хочаце, каб я адпусціў вам? Яны сказалі. Бараббу. Пілат сказаў ім: А што мне рабіць з Езусам, якога завуць Христом? Усе закрычэлі. Няхай будзе ўкрыжаваны. Ён жа сказаў. Што дрэнна зрабіў ён? Але яны яшчэ мацней крычалі. Няхай будзе ўкрыжаваны. Пілат, убачыўшы, што нічога не дапамагае, а абурэнне ўзрастае, узяў ваду і абмыў рукі перад натоўпам, кажучы: Не вінаваты я ў гэтай крыві, глядзіце самі. І ўвесь народ адказаў. Кроў яго на нас і на дзецях нашых. Тады адпусціў ім Барабу, а Езуса пасля бичавання аддаў на укрыжаванне. А жаўнеры намесніка, завёўшы Езуса ў прыторыю, сабралі каля яго цэлую кагорту і, распрануўшы яго, надзелі на яго пурпуровы плашч і, сплёўшы вянок з церняў, усклалі яму на галаву і далі яму ў правую руку трысціну. Становячыся перад ім на калені, насміхаліся з яго, кажучы: Вітай, кароль юдэйскі. І плявалі на яго, бралі трысціну і білі яго па галаве. А калі насмяяліся з яго, знялі з яго плашч і апранулі ў ягоную вопратку і павялі на укрыжаванне. Выходзячы, яны сустрэлі аднаго кірынейца па імені Сымон, якога прымусілі несці крыж Езуса. Калі прыйшлі на месца, называнае Галгота, што азначае месца чэрапа, далі яму выпіць віна, змяшанага з жоўцю. Ён пакаштаваў, але не хацеў піць. Укрыжаваўшы яго, падзялілі ягоную вопратку, кідаючы лёсы, і седзячы пільнавалі яго там. А над галавой ягонай змясцілі надпіс з віной: Гэта Езус, кароль юдэйскі. Тады укрыжавалі з ім двух злачынцаў, аднаго з правага, а другога з левага боку. Тыя, хто праходзіў, зневажалі яго, ківаючы галовамі і кажучы: Ты, што руйнуеш святыню, за 3 дні будуеш, уратуй сябе самого, калі ты сын Божы, сыдзі з крыжа. Таксама і першасвятары з кніжнікамі і старэйшынамі, насміхаючыся, казалі: Іншых ратаваў, сябе не можа ўратаваць. Ён кароль Ізраіля, няхай сыдзе цяпер з крыжа, і мы паверым у яго. Спадзяваўся на Бога, няхай Бог вызваліць яго цяпер, калі любіць яго, бо ён казаў: Я сын Божы. Таксама і злачынцы, укрыжаваныя з ім, зневажалі яго. Ад 6 гадзіны цемра настала па ўсёй зямлі, аж да гадзіны 9. А каля гадзіны 9 усклікнуў Езус моцным голасам, кажучы: Элі, Элі, лема сабахтхані. Што азначае: Божа мой, чаму ты мяне пакінуў? Некаторыя з тых, хто стаяў там, чуючы гэта, казалі: Ён кліча Іллю. І адразу пабег адзін з іх, узяў губку, намачыў воцатам і, насадзіўшы на трысціну, паіў яго. А другія казалі: Чакай, пабачым, ці прыйдзе Ілля ратаваць яго. Езус жа зноў ускрыкнуў моцным голасам і аддаў духа. Усе станем на калені і пэўны час захоўваем маўчанне. І вось заслона ў святыні разарвалася надвое, зверху аж да нізу. І зямля затрэслася, і скалы раскалоліся, і магілы адкрыліся, і многія целы памерлых святых
уваскрэслі і выйшлі з магілаў пасля ягонага ўваскрасення. Увайшлі ў святы горад і паказаліся многім. А сотнік і тыя, хто вартаваў з ім Езуса, убачыўшы землятрус і ўсё, што сталася, вельмі спалохаліся і сказалі: Праўдзіва, гэта быў Сын Божы. Гэта слова Пана. Умілаваныя ў Хрысце Пану, дарагія браты і сёстры, сёння мы прыйшлі ў святыню вельмі радасны дзень. Напэўна, так і на нашым сэрцы і ў нашых думках такое радаснае адчуванне свята. Бо бачым, ідучы праз горад, што людзі ідуць з вербамі, людзі прыходзяць да касцёла, вельмі вялікі таксама натоўп людзей прыходзіць да касцёла. І, дарагія, вось над гэтым так задумваючыся, напэўна, адразу мы павінны і задумацца над тымі словамі, якія мы пачулі у сённяшнім Божым Слове. Бо што хоча Бог для нас сказаць? Якую думку данесці нам пра сённяшнюю урачыстасць? Калі мы з увагай слухалі Евангелія, мы там чулі тое, што вялікі натоўп вітаў Езуса, калі ён урачыста ўязджаў у Єрусалім. Дарагія, сёння можна сказаць так, што мы таксама вітаем Езуса. І як тады, у той час, гэтыя людзі з радасцю, напэўна, у большасці таксама у іх у думках, у сэрцы была радасць, што убачылі Езуса, пра якога яны чулі. Напэўна, можам таксама уявіць, што і былі людзі, которых Езус аздаравіў, таксама ў гэтым натоўпе. Былі, напэўна, таксама і людзі, которые былі відавочнымі сведкамі аздараўлення. І былі, напэўна, таксама і выпадковыя людзі. І, дарагія, ёсць такі фактар вось у псіхалогіі, псіхалогія натоўпу, што часамі, як робіць некалькі людзей, збіраецца больш людзей, чалавек не задае сабе пытання, што рабіць, але далучаецца вось да гэтага натоўпу. Можам уявіць, што таксама і было многа тых людзей, якія выпадкова далучыліся да гэтага натоўпу, не разумеючы нават, што там тыя крычаць. Можа, пазней яны праз кагосьці таксама даведаліся. І, дарагія, вось кожны з нас няхай сёння паставіць сабе пытанне, да якой я катэгорыі аднашу сябе вось гэтых людзей. Чи я сюды прыйшоў у святыню ў гэтую урачыстасць свядома, як веруючы чалавек, як хрысціянін, чи я так прыйшоў, адчуваючы тое, што ў мяне на сэрцы, у думках, можа, якая такая павярхоўнасць, альбо я хачу выканаць традыцыю. Бо, на жаль, цяжка, напэўна, статыстычна сказаць, але ёсць таксама такі працэнт, што сёння людзі некаторыя прыйшлі выканаць традыцыю. Бо святары гаварылі з раніцы, калі пасвенцілі вербы, частка людзей, которые стаялі на вуліцы, сабралася і пайшло дадому ўжо. Нават не ўдзельнічалі ў святой імшы, нават не слухалі Божае Слова. Парадокс, правда? Таму, умілаваныя, вось калі з увагай мы слухалі сённяшняе Слово Божие, я хацеў бы, можа, нашу увагу звярнуць на тое, што святы апостол Павел у сваім лісце піша
як бы скарачаючы вось гэтую праграму, тое, што мы пачулі ў словах Евангелля. Ён сёння нам гаворыць аб тым, што Езус Христус, будучы у постаці Бога, не палічыў патрэбным быць нароўні з Богам, але выракся самого сябе, прыняўшы постаць слугі. Дарагія, Бог прымае постаць слугі, прыпадобніўшыся да людзей. Дарагія, Бог у асобе свайго Сына Езуса Христа прыпадабняецца да кожнага з нас. Як блізка Ён нам. Ён сярод нас. І з выгляду, стаўшы як чалавек, прынізіў самого сябе, будучы паслухмяным аж да смерці, і той смерці крыжовай. Дарагія, далей, вось так глыбока разважаючы над гэтымі словамі, Бог у такі спосаб сябе прынізіў, каб аддаць сваё жыццё на крыжы. Задумваючыся над гэтымі словамі, можам зрабіць такі ўнёсак, што можа быць глыбейшага і бліжэйшага да нас, і праява вось гэтай любові Бога да чалавека, да кожнага з нас. Што Бог паказвае вось сваю любоў на крыжы і сваю таксама міласэрнасць. Дарагія, для кожнага з нас, для веруючага чалавека, для хрысціяніна, крыж з'яўляецца сімвалам збаўлення, сімвалам любові. Таму мы, напэўна, і робім знак крыжа, не стыдаючыся і ў публічным месцы. Мы маем крыж у сваім доме, мы маем крыж на сваіх таксама грудзях, вельмі многія носяць. І, дарагія, але на гэтым все не скончылася. Святы Павел, разважаючы над усім гэтым, кажа, што Бог далей узвысіў Езуса Христа і даў яму імя панад усялякае імя, каб на імя Езуса схілілася кожнае каленне стварэнняў. Дарагія, што гэта азначае схіліцца на каленях перад Богам? Схілілася кожнае калена. Гэта азначае тое, што я магу Бога пазнаць толькі тады, калі перад Богам стану пакорна. Інакш, як сёння мы чуем у гэтым пасланні, стану на калені. Не я, а Бог, а далей я іду. А мы вельмі часта так хочам, дарагія, нават самого Бога абмануць. І парадокс таксама атрымоўваецца, што стварэнне хоча падмануць свайго створцу. Умілаваныя ў Хрысце Пану, дарагія браты і сёстры, так, сёння вельмі радасна, напэўна, у нас, на душы, на нашым сэрцы, але вось тое, што мы пачулі ў гэтым слове Божым, і тое, што мы можам самыя праявіць, в які спосаб нашу любоў да Бога, гэта таксама будзе сведчыць і будуць сведчыць наступныя дні нашага хрысціянскага жыцця. Хрысціянска альбо як веруючага чалавека, альбо як неверуючага чалавека, таму што, як Святое Пісанне гаворыць, што вера без учынкаў з'яўляецца мёртвай. І вось сённяшняя гэта ўрачыстасць, гэта таксама ўрачыстасць, якая адчыняе дзверы нам на Вялікі тыдзень. Асабліва Вялікі чацверг, Вялікая пятніца, Вялікая субота, дзе мы можам канкрэтна таксама праз нашы ўчынкі праявіць вось гэтую любоў да Бога, паказаць гэтую любоў да Бога. У чацвер, калі мы вечарам прыйдзем на святую мшу, каб падзякаваць Богу за то, што Ён прысутнічае сярод нас в сакраменце Еўхарыстыі, в святой камуніі, што Бог жывы, Ён жыве, што мы можам Яго таксама прыняць у нашае сэрца. Падзякаваць таксама за сакрамент святарства, за святароў, якія служаць нам.
У Великую Пятницу вось менавіта стаць таксама на калена перад крыжом, каб праявіць канкрэтна сваю любоў да Бога, пацалаваўшы крыж, пацалаваўшы вось гэты сімвал, не саромеючыся гэтага, маючы такую магчымасць. І Вялікая субота, калі мы святкуем вігілію, ўжо распачынаючы вось гэты трыумф Бога, яго з мёртвых паўстання. І тое, што таксама ён нам адкрывае, як мы пачулі сёння ў Евангеліі, дзверы да жыцця вечнага. Таму, няхай, дарагія браты і сёстры, гэтае слово, якое мы сёння пачулі, нам у гэтым дапамагае, але мы таксама праз канкрэтныя нашыя дзенні праявім любоў да Бога. Амен. Сённяшнія ахвяры, які будуць збірацца падчас мшы святой, будуць прызначаны для міждысцыплінарнага духовнага семінарыю. А цяпер, дарагія, узнаем нашу веру, веру адзінага Бога, Айца Усемагутнага. Народного, народного, перед усіми веками, Бога ад Бога, святло ад святла, Бога сапраўднага ад Бога сапраўднага, народжанага нестворанага, адзінасутнага Айцу, праз якога ўсё сталася. Ён дзеля нас, людзей, і дзеля нашага збаўлення зышоў з неба, і ўцелавіўся ад Духа Святога з Дзевы Марыі, і стаўся чалавекам. Укрыжаваны таксама за нас пры Понскім Пілаце, быў замучаны і пахаваны, і на трэці дзень уваскрос, паводле Пісання, і ўзышоў на неба, сядзіць праваруч Айца, і зноў прыйдзе ў хвале судзіць жывых і памерлых. Яго валадарству не будзе канца. Веру ў Духа Святога, Пана і Жыватворцу, які з Айца і Сына паходзіць, якому разам з Айцом і Сынам належыць пакланенне і хвала, які прамаўляў праз прарокаў. Веру ў адзіны святы каталіцкі і апостальскі касцёл. Вызнаю адзін хрост для адпушчэння грахоў і чакаю воскрешэння памерлых і жыцця вечнага ў будучым свеце. Праз Ісуса Хрыста, які з любой паслухмяннасцю ўзяў на сябе муку за нас і такім чынам, увайшоўшы ў хвалу Айца, будзем пакорна маліцца за ўсё чалавецтва, адкупленае на крыжы. Езу Хрысте, молімся за святы касцёл, каб служыў усім людзям, кіруючыся Тваім прыкладам. Цябе просім. Езу Хрысте, молімся за людзей, якія маюць уладу, каб яны заўсёды памяталі, што ўлада грунтуецца на пакоры. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Езу Хрысте, молімся за хворых і церпячых, каб у Тваім крыжы яны знаходзілі сілы да жыцця. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за духоўную семінарыю ў Гродні, за ўсіх семінарыстаў, святароў, якія там служаць. Няхай усемагутны Бог адорыць патрэбнымі дарамі і ласкамі усіх клерыкаў і святароў. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся аб новыя пакліканні з нашых сем'яў, з нашай парафіі, каб Пан Езус паклікаў святароў на сваю ніву. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за нашых памерлых, асабліва за Мацкевіч Міхаіла, Багдзевіч Юзафа, Яніну, Мар'яна, Бярнацкага Пятра, за памерлую Яніну Вішнеўскую, якую успамінаем у 5-ю гадавіну пасля яе смерці. Няхай Бог прыме гэтых памерлых у сваё валадарства нябеснае. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Езу Хрысте, молімся за нас, каб мы заўсёды служылі Богу і бліжнім. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Пачуй, Пане, малітвы касцёла, акажы міласэрнасць Твайму народу, які адкуплены крывёю Хрыста робяць прысутнай у свеце яго збаўчую муку і несе людзям надзею на воскресенне і жыццё. Праз Хрыста, Пана нашага.
В'їжджає Єсус Христос в город хвали Божої. Родний люд Його вітає, кліч звучить набожний. Хасанна, Хасанна, для Божого Сина. Хасанна, Хасанна, Ён збавца адзіны. Дзеці ружы, пальмы, кветкі стеляць Пану ногі, а іх маці расстілаюць сукны на дорогі. Хасанна, Хасанна, для Божого Сина. Хасанна, Хасанна, Ён збавца адзіны. Моліться, брати і сестри, щоб мою вашу ахвяру прийняв Бог, а Отець Усемогутним. Нехай Пан Бог прийме ахвяру з рук Твоїх на прославлення і хвалу ім'я Свого, а так само на користь нам. І вся мукость. Пане, праз муку Твоего одинородного Сына спошли нам Твою литость, и хоть мы своими учинками заслужили Твоей милосердности, однак сподяемся тримать ее праз гэтую святую ахвяру, праз Христа Пана нашего. Амен. Пан, з вами І за Духом Твоїм, угору серцем. осіліх до Пана. Подякуємо Пану Богу нашому. Годно гэта і справедліва. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна. Каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку, Пане Святы Ойче, Всемагутны вечны Божа, праз Христа Пана нашага. Ён вольны ад граху цярпеў за нас грэшных і быў несправядліва асуджаны за наše злачынствы. Сваёй смерцю ён змыў нашыя правіны, яго з мёртвых паўстання прынесла нам збаўленне. Таму з усімі анёламі мы Цябе праслаўляем і з радасцю усклікаючы. Святый, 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 Пан Бог усемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей. Хосанна на вышинях, благословенный Той, кто приходит у имя Пана. Хосанна на вышинях. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца всялякай святасці. Таму єднайся з усім касцёлам першы дзень тыдня, калі Єс Христос воскрес і спаслаў на апостол Духа Святого, праз Христа просім Цябе, усемагутны Божа. Асвяці гэтыя дары расой Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Христа. Ён, калі добравольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры узяў келіх і зноў Табе падзяку складаючы падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Обвящаем смерть Твою, Пане Иису, вызнаем Твое воскресение и чекаем Твоего прийстя в хвале. Успоминаючи смерть из мертвых повстания Твоего Сына, ахвяруем Тебе, Пане, хлеб життя и келих збавлення.
Дякуючи, что учинил нас годными стоять перед Тобой и служить Тебе. Покорно молим Тебе, как усіх нас, приймаючих тіло і кров Христа, Дух Святий собрав у одном. Памятай, Пане, про костел Твой, рассеянный по всем свете, удосконали его в любови разом с папом нашим Львом XIV, біскупом нашим Владимиром и всем духовенством. Памятай так само про братов и сестер наших, які апостолів надію на воскрешення, про померлого Михаила, Юзефа, Янину, Марию, Петра, померлую Янину, і про всіх, хто у Твоїй ласці дошов з гэтага свету і дазволім убачыць святло обличчя Твоего. Просим Тебе, змилуйся над усіми нами, каб мы заслужили удел у житті вечном у єдності з Найсвятейшей Богородицей, Панной Марией, со святым Юзефом и обранником, со святыми апостолами и всеми святыми, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі і мы хвалили и прославляли Тебе праз Сына Твоего, Иисуса Христа. Праз Христа, с Христом и у Христе, Тобе, Боже Отче всемогутный, у єдності Духа Святого, уся пошана і хвала, праз усі веки вечные. Амен. Просим Отца Небесного, отпусти нам грехи и заховал нас от злого. Отче наш, который есть у небе, святися имя Твое, приди володарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штоденного нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас в Спокусу але збав нас от... со злого. Просим Тебя, Пане, збав нас от усього злого, дай ласкаво супокой дні наші, да поможи нам милосердності Твоєї, каб ми були завсюди вольні від греху і заховані всілякого неспокою, чекали сповнення щасливої надії прися збавці нашого Єсуса Христа. Бо Твое владарство и моцы хвала навеки. Пане Єсу Христе, Ти сказав апостолам Твоїм, супокой покидаю вам, супокой мой даю вам. Просим, не зважай на грехи наши, или на веру костела Твоего, и будь ласкавы, згодно с Твоей волей, одарить его супокоем и едность, які живеш і владариш на веки вечные. Амен. Супокой Пана, нехай завсёды буде з вами. И с Духом Твоим. Передайте ближнему знак супокою. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, одари нас упокоем. Вось баранок Божий, вось той, хто бере на себе грехи свету, благословленные, покликанные на вечеру ягоную. Пане, я не вартий, шов до мене, але скажи тільки слово, буде оздоровлена душа моя. Будь же прославленный, Иисус Христый, Ты наш Откупитель, Ты наш хлеб живый. Славься
же прославленный, Иисус, Бавца наш, як ягню покорный, в свой смяротный час. Славься, Христе, зараз и навек, гости и сокрыты, Бога человек. Славься, Христе, зараз и навек, гости и сокрыты, Бога человек. Будь же прославленный, небесный хлеб, честь и поклонение отдаем Тебе. Славься, Христе, зараз и навек, гости и сокрыты, Бога человек. Славься, Христе, зараз и навек, гости и сокрыты, Бога человек. Будь же прославленный за Твой боский дар, наш Отец Небесный, свету Владар. Славься, Христе, зараз и навек, гости и сокрыты, Бога человек. Славься, Христе, зараз и навек, гости и сокрыты, Бога человек. Прийми подяку, наш Боже Ойче, о Владару могутный у небе. Ты нас покликал до веры. Прийми подяку, наш Боже Ойче, о Владару могутный у небе. Ты нас любить научаешь. Прими подяку, наш Боже Ойче, о Владару могутный у небе. За дар святой Евхаристии прими подяку, наш Боже Ойче, о Владару могутный у небе. Молимся. Пане, Ты умацовал нас хлебом небесным про смерть Твоего Сына, дав нам надею на вечное житье, якое веры. Покорно Тебе просим, как праз Его з мертвых повстання ми досягнули мети нашего вандрования, праз Христа Пана нашего. Амен. Паслухаем парафіяльныя аб'явы. Сёння мы распачынаем вялікі тыдзень.
Сёння таксама пасля святой імшы о гадзіне 17 катэхезы для дарослых перад бежмаваннем не будзе. На гэтым тыдні будзем перажываць святы трыдум пасхальны, які распачнем у Вялікі чацверг святой імшой вячэры Пана, якая распачнецца ў нашым касцёле о гадзіне 19. Пасля святой імшы будзе адарацыя Найсвяцейшага сакраменту ў цямніцы да паўначы. Асабліва запрашаем на святую гадзіну ад 23 да паўначы. У Вялікую пятніцу адарацыя з раніцы распачнецца о гадзіне 8. А гадзіне 18 у нашай парафіі пройдзе крыжовы шлях. Пятнічная літургія мукі Пана і адарацыі крыжа распачнецца о гадзіне 19. Сардэчна запрашаем. Пасля літургіі выстаўленне Найсвяцейшага сакраменту у гробе Пана і адарацыя да 23 гадзін. У Вялікую пятніцу пасля літургіі мукі Пана распачнем навенну да Божай міласэрнасці. У Вялікую суботу адарацыя распачнецца зрана таксама о гадзіне 8 і будзе трываць да літургіі вігіліі пасхальнай. Пасля о гадзіне 20 вечарам мы распачнем святкаваць Пасху літургіі вігіліі пасхальнай. Мае дарагія, гэта галоўная літургія ва ўсім літургічным годзе. Як бы гэта ні гучала, можа, мы гэта не заўсёды так дакладна сабе усведамлялі, не рэзурекцыйная працэсія зрана, калі мы 3 разы кругом касцёла ходзім урачыста, велічна, гэта ўсё добра, але гэта так называецца канстатацыя фактаў воскрашэння Езуса Хрыста. Сама літургія, пасхальная літургія воскрашэння, гэта літургія Вялікай суботы, якая распачынаецца о 8 гадзіне вечарам. Сардэчна запрашаем на гэтую літургію. З сабой просьба ўзяць свечкі, таму што ў гэтай літургіі ёсць частка, якая прызначана на аднаўленне хросных абяцанняў. Пасля пасхальнай вігіліі працягнецца адарацыя пры гробе, якая будзе працягвацца ўсю ноч да рэзурэкцыі. Сардэчна запрашаем да гэтай адарацыі, таксама запрашаю да выбірання якіхсьці начных гадзін адарацыі, не толькі прыйсці на 10 да 11 паадараваць. Вядома, заўсёды б так хацелася, але калі мае быць усяночная, то некаму трэба прыйсці, праўда, і ў 2, і ў 3, і ў 4 гадзіны. Таму вялікая просьба якосці запланаваць сабе і знайсці час у гэты святы трыдум пасхальны, каб прызначыць крыху часу для сваей духоўнасці, для Пана Бога. Рэзурекцыйная святая імша з працэсіяй у нашай парафіі адбудзецца ў нядзелю о гадзіне 6:30 раніцай. Сардэчна запрашаем. Наступныя святыя імшы ў нядзелю будуць о гадзіне 10, 12 і 19 вечарам. На гэтым тыдні яшчэ таксама у панядзелак, аўторак і сераду будзе магчымасць скарыстаць са споведзі, будзем спавядаць за паўгадзіны да святой імшы і да святой камуніі. У Вялікі чацверг споведзі не будзе. Вялікую пятніцу таксама будзе магчымасць прыступіць да споведзі падчас адарацыі крыжа. Сколькі паспеем, столькі выспавядаем людзей. Для тых, хто не паспеў, не скарыстаў 47 дзён Вялікага посту, не хапіла, каб прыйсці да споведзі. Перад намі яшчэ 50 дзён велікоднага перыяду, за якія можна выканаць вось гэты наказ касцёльны, які гучыць, праўда, прынамсі, раз у год спавядацца і ў часе велікодным камунію святую прымаць. Таму сардэчна запрашаем. Асвячэнне велікоднай ежы будзе адбывацца у Вялікую суботу ў касцёле кожную гадзіну, пачынаючы ад гадзіны 8 раніцы, і апошняе асвячэнне будзе о гадзіне 18 вечарам. Па вёсках таксама паедзем, парадак будзе наступны. Кальчуны і сухадолы 10 гадзіна, гароднікі і грынцы 10-15, паляны і грыбаўшчызна
10:30 павяжы. Пры першым крыжы о гадзіне 10, пры другім крыжы о гадзіне 10:15, Маствілішкі 10:45, Войневічы 11 гадзін. Нагадваю, што ў Вялікую пятніцу нас абавязвае строгі пост, а ў Вялікую суботу рэкамендуецца ўстрымацца ад мясной ежы. Прыпамінаю, што строгі пост абмяжоўвае нас як якасна, так і колькасна. Гэта значыць, мы не можам ужываць у гэты дзень мясных страваў і павінны абмежаваць колькасць ежы да аднаго пасілку і 2 маленькіх перакусаў. Маленькія перакусы – это не 3 большие бутерброда. Ось. Мои дорогие, агульная такая мера, як чалавек у гэты дзень адчувае голад, то значыць добра посціць, калі чалавек такі ходзіць сыценькі і давольны. Уладыслаў Чарнушевіч, 86 гадоў, Рэгіна Жук, 66 гадоў, Станіслаў Ізбіцкі, 65 гадоў, Тэрэса Жукоўская, 77 гадоў, Рэгіна Беляўская, 76 гадоў. Вечны адпачынак дай ім, Пане, няхай адпачываюць у супакоі вечным. Амен. Даверым новараспачаты тыдзень і ўсю нашу парафію Маці Божай. Тваёй абароне аддаёмся, святая Богородица. У нашых патрэбах не пагарджай маленнем нашым, і ад усялякай злой прыгоды выбаўляй нас заўсёды. Панна хвалебная і благаслаўлёная, о Пані наша, опекунка наша, суцяшальница наша, Ты заступница наша, Сынам Своим нас пояднай, Сыну Своему нас доручай, Сыну Своему нас отдавай. Столькі было б аб'яваў, жадаю добрага адпачынку сёння, плённага перажывання Вялікага тыдня, а таксама асаблівы спосаб святога трыдуум пасхальнага. Цяпер папросім ксяндза Антонія, каб удзяліў нам Божае благословление. Пан з вами. И с Духом Твоим. Нехай благословить вас Бог Усемогутный, Отец и Сын и Дух Святый. Амен. Ідзіце ў супакоі Христа. Дякуємо Пану Богу. Христос вінцит, Христос регнат, Христос, Христос імперат. Єзус Христос, пераможца, Пан су свету і владар. Христос вінцит, Христос регнат, Христос, Христос імперат. Ангел Панський звістував Панні Марії і зачала от Духа Святого. Вітай, Марія, повная ласки, Пан з тобою,